Сур'ёзна, але з крэатывам. У экспазіцыях устаноў дашкольнай адукацыі інавацыйныя ідэі на такую дарослую, але ўжо зразумелую нават для дашкольнікаў тэму. Правілы бяспекі і дзейнасці ў надзвычайных сітуацыях пададзены ў цікавай форме, якую павінны зразумець самыя маленькія. Мы с молодых ногтей формируем понимание безопасного поведения в быту, в природе. Те основы, которые являются жизненно необходимыми. И сотрудничество с органами МЧС нам помогает увидеть те возможные риски. А надеюсь, что мы, как творческая часть, как самая креативная часть, вот эти идеи воплощаем очень интересно. Выхавальнікі прадставілі на суд журы дыдактычныя гульні, куткі бяспекі і не толькі. Гэта не проста выставачны матэрыял, а распрацоўкі, якія сапраўды могуць прымяніць на практыцы дашкаляты. Есть положительные моменты, когда дети, находясь в экстремальной ситуации, будь то пожар или какая-то другая чрезвычайная ситуация, имеют определенные навыки поведения и как действовать в той или иной ситуации. Даже такие факты, когда они сами подсказывают взрослым, как действовать, как сообщить в аварийно-спасательную службу о той или иной ситуации. Соответственно, это все им в дальнейшем, их жизни должно пригодиться. Першае месца за свой інавацыйны праект заняў яслі-сад нумар 10 горада Пінска. Педагогі распрацавалі пазнавальны гульнявы комплекс «Школа цётачкі Савы». Гэта набор дыдактычных гульняў для дзяцей. Гульня настолькі маштабная, што прывезці яе ў Брэст не было магчымасці. Але сумесна з бацькоўскім калектывам быў створаны наглядны фотаматэрыял, кнігі і дапаможнікі. Для гэтага яслі-сада тэма бяспекі жыццядзейнасці асабліва актуальна. Мы создаем условия для воспитания и образования детей с особенностями психофизического развития. Воспитатели знакомят детей с правилами безопасности и очень настойчиво требуют их неукоснительного решения. Вот для этого и организована безопасная развивающая среда для детей. Мы формируем правила безопасного поведения, чтобы сохранить самое ценное, что у нас есть, это жизнь и здоровье наших детей. У лік лепшых таксама ўвайшлі яслі-сад нумар 7 Брэста і жамчужнінскі яслі-сад Жамчужынка Баранавіцкага района. Абласное ўпраўленне МНС мяркуе ў перспектыве праводзіць аналагічныя мерапрыемствы і для моладзі у рамках акцыі «Студэнты. Бяспека. Будучыня». Анастасія Цыкун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».